Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. А ў нас у гасцях палітычны аглядальнік інфармагенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Вітаю вас. Добрый день. Будзем абмяркоўваць апошнія палітычныя навіны Беларусі і свету. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць свае каментары і пытанні ў чаце пад нашым стрымам. І памятайце пра сваю бяспеку, калі ласка, калі для вас гэта небяспечна, гэтага не трэба рабіць. Хачу пачаць наш эфір з добрай навіны. Такія добрыя навіны, якія мы маем цяпер мець. Артём Лебедзька, сын палітыка Анатолія Лябедзькі, выйшаў на волю пасля адбыцця 3,5 гадоў за кратамі. У 2023 годзе яго судзілі за фінансаванне дзейнасці экстрэмісцкага фармавання, так званага, праз данаты ў 3 фонды салідарнасці. Ён быў затрыманы ў сакавіку 2023 года ў Мінску. Як вы ўспрынялі гэтую навіну, спадар Александр? Ну, сапраўды, гэта радасная навіна. Адзінае, што, па-першае, хацеў бы павіншаваць і спадара Анатоля, і ўсіх родных і блізкіх Артёма Лябедзькі з тым, што нарэшце гэта адбылося. Але хацеў бы дадаць, што гэта было абсалютна надуманае, высмактанае з пальца абвінавачвання. Гэтак жа ні за што пасадзілі яшчэ тысячы беларусаў, а ў гэтым выпадку, паколькі бацька з'яўляецца старым апазіцыянерам, адным з лідараў вядомых цяпер у камандзе Святланы Ціхановскай знаходзіцца, то ў гэтым выпадку, я мяркую, проста мела месца звычайная помста. Ну, вось такі рэжым. І такія ў нас сёння радасці, што з засценкаў выпусцілі чалавека. Да, мы ведаем, што у Арсёма расце дачка. Вось, і мы ведаем, як яго чакаў бацька, і кожны раз, калі мы пачыналі нашыя размовы пра сына, як там справы, я памятаю, заўсёды вочы на мокрым месцы былі, заўсёды вось такая нейкая радасць, якая просто вось пераліваецца, вось я вельмі адчуваю, і таму таксама вельмі салідарна. Спадзяюся, што Артёма мы хутка пабачым, і ён як мага хутчэй будзе са сваёю сям'ёю. Што ў нас на медні? Лукашенко заявіў, што чыноўнікі павінны больш жорстка працаваць з дрэннымі работнікамі, нават разглядаць магчымасць адпраўляць іх у войска, вось, ісці ваяваць ва Ўкраіну. Гэта гучыць як чарговыя эмацыйныя заявы, ці за ёй стаіць рэальная ідэя перабудаваць сістэму працы з кадрамі? Як вы лічыце, спадар Александр? Ну, па-першае, хочу зазначыць, усё ж не ваяваць ва Ўкраіну. Лукашенко трошкі іначай казаў, што там у нас на паўднёвай мяжы знаходзяцца падраздзелы сілаў спецыяльных аперацый. Вось на ўзмацненне гэтых сілаў трэба усялякіх недарэкаў, нядбайных гэтых вось працаўнікоў. Ну, гэта смешна само па сабе, таму што сілы спецыяльных аперацыяў гэта элітныя часткі, там не кожны здаровы юнак вытрымае, а калі возьмуць, гэта ж вядома, які кантынгент, маюцца на ўвазе лайдакі розныя, там п'янтосы і гэтак далей. І гэта ў кожным разе будуць людзі ўжо старэйшага ўзросту, там у некаторых лішняя вага, праблемы са здароўем і гэтак далей. Ну, якія з іх спецназаўцы, прабачце. Калі б сапраўды іх пачалі хапаць і туды накіроўваць, гэта б толькі праблема, галаўны боль быў для камандзіраў, таму што ім патрэбны падрыхтаваныя, моцныя байцы, а не абы хто. Гэта першы момант. Таму чыста практычна нават генерал Хрэнін, міністр абароны, які прывык браць пад казырок, скеміў, што трэба неяк перавесці трошкі стрэлкі, і ён ужо пачаў казаць не пра адпраўку на паўднёвую мяжу, а мы іх на зборы, маўляў, прызавем, каб падвысіць узровень іх баявога майстэрства. Таксама я пасмяяўся, нібыта ў іх выдатнае баявое майстэрства, толькі трэба падшліфаваць яшчэ трошкі. Ну і відаць, паколькі гэта ўвогуле, ведаеце, такія прычуды, так бы мовіць, якія характэрны для старэючых дыктатараў. Чым болей яны адрываюцца ад рэальнасці, чым меней іх атачэння робіць заўвагі, бо не адважваецца. Ніхто ж не скажа: дзед, ну цябе ўжо занесла зусім. І таму ён абсалютна не адчувае нейкай крытыкі, нейкай зваротнай сувязі. І вось раз за разам такія дзівацкія нейкія ідэі з'яўляюцца. Ну, цяпер
гэтыя вайскоўцы, гэтыя генералы, якія, канешне, не ў захапленні ад такой ініцыятывы, будуць неяк яе спускаць на тармазах, я буду, думаю, неяк мінімізаваць, так бы мовіць, негатыўныя наступствы. Бо нават на тыя ж зборы, гэта ж не з бухты-барахты, не просто так прызываюць, а гэта трэба, каб былі людзі пэўных там вайскова-ўліковых спецыяльнасцяў, каб трэба нейкую роту скамплектаваць, каб там былі там і кулямётчыкі, разведчыкі і тыя, хто БМП можа кіраваць і гэтак далей. А тут будзе рота раздзяўбаяў, прабачце. Ну і на што яна здатная. І, дарэчы, Дмітрий Круты учора, гэта ўжо развіццё, так бы мовіць, ініцыятывы, праводзіў там з вертыкальнікамі нейкую нараду і кажа, мы і на здароўе не будзем зважаць, усіх, маўляў, заграбем. Ну, уявіце сабе, калі такі чалавек, у якога, ну, напрыклад, хворае сэрца, яго крос там прымусяць бегчы, калі ён, прабачце, аддасць канцы, хто будзе за гэта адказваць? Ну, і ўрэшце рэштаў няма ж такога закону. Можна за кепскую працу там вымову абвесціць, ці зняць прэмію, ці звольніць урэшце рэшту, але каб у войска забіраць, ну такое гэта нейкі феадалізм ужо. Ну зрэшты Лукашенко ён жа і мысліць так, у яго мыслення менталітэт такога феадала. Дзіўна, што яшчэ на стайню, каб розгамі секчы не загадаў адпраўляць кепскіх работнікаў. Ну і апошняе, што з гэтай нагоды я хацеў сказаць, вось глядзіце, вядома, што у войска не надта хочуць цяпер юнакі ісці, і прапаганда ўсяляк шчыруе, каб узняць значнасць, статус гэтай місіі, ганаровы абавязак там і гэтак далей, абараняць радзіму, траля-ля, вось трубяць у такім духу. А Лукашенко фактычна ўсё гэта перакрэслівае. Вось толькі ўдумацца, сам галоўнакамандуючы кажа амаль што адкрытым тэкстам, што служба ў войску гэта пакаранне. Гэта перакрэсліваюцца ўсе гэтыя наратывы афіцыйнай прапаганды. То бок, ну вось, з якога боку не паглядзі на гэтую сітуацыю, гэта смех, але смех скорость слёзы, таму што сапраўды могуць, па-першае, незаконна дзейнічаць, і па-другое, гэта можа выклікаць і праблемы са здароўем, і кепскія нават выпадкі, калі літаральна пачнуць выконваць вось гэтыя ўказанні. Сапраўды, і гэта, мне здаецца, што гэтая гісторыя вельмі паказвае стан нашай эканомікі сёння ў краіне. Вось ці можа гэтая рыторыка быць вось звязаная не толькі з працоўнай дысцыплінай, але і з дэфіцытам людзей. Калі ў краіне не хапае рабочых рук, а людзей усё цяжэй прымусіць заставацца ў неэфектыўнай сістэме, улада спрабуе вырашаць праблему не эканамічнымі стымуламі, а вось менавіта страхам. Ну, так глядзіце, хай сабе там работнік не вельмі старанны, але ж нешта ён робіць. А калі гэтых заграбуць у войска, то хто будзе замест іх? Што, гэтыя мясцовыя вертыкальнікі будуць на камбайнах працаваць? Таму гэта ж толькі абвострыць кадравую праблему. Гэта па-першае. Па-другое, праблема ў чым? Вось, глядзіце, сябрук, так бы мовіць, у двукосці Лукашэнка, Дональд Трамп. Ён жа фермераў сваіх там не ганяе, бізуном не шоўкае, таму што няма патрэбы. Калі чалавек на сваёй зямлі працуе, ён шчыруе, ён стараецца, ён дбае. І не трэба ніякага наглядчыка, не трэба ніякага паганята. То бок, гаворка пра тое, корань зла ў гэтым выпадку полягае на тым, што Лукашенко трымаецца за гэтую фактычна калгасна-саўгасную сістэму, ён баіцца рэфармаваць сельскую гаспадарку, таму што калі, напрыклад, даць развіццё фермерству, прыватнай ініцыятыве, увесці прыватную ўласнасць на зямлю, то гэта ўтворыцца слой незалежных людзей. А Лукашенко ўжо пабачыў гэту небяспеку ў 2020 годзе. Ён у свой час, як ён кажа, узгадаваў парк высокіх тэхналогій, вось гэтую слой айцішнікаў, людзей, якія прывыклі сваім розумам зарабляць і не чакаць нейкай падачкі ад дзяржавы. І ў 2020 годзе гэта была адна з такіх самых актыўных сіл
на пратэстах, і потым Лукашенко пачаў душыць гэты IT-сектор, павыязджалі же многія адмыслоўцы і цэлыя фірмы за мяжу, вялікі такі адбыўся зыход і рэзка упала доля IT-сектора у валавым унутраным прадукце Беларусі, але для Лукашэнкі галоўнае ўтрыманне ўлады, ўсё астатняе падгінаецца пад гэтую ягоную задачу. Дзякуй вялікі. Але калі раней галоўнай прасторы для кантролю была вось праца людзей, то цяпер усё больш увагі ўлады надаюць таму, што людзі глядзяць і дзе яны размаўляюць паміж сабой. У Беларусі апошнім часам узмацняецца ціск на TikTok і Threads. І тут цікава, што гаворка ідзе не толькі пра кантроль над інфармацыяй, але і пра спробу кантраляваць самі спосабы камунікацыі беларусаў. Чаму менавіта цяпер улады і сілавікі так актыўна звярнулі ўвагу на TikTok і Threads? Ці ёсць у гэтых платформаў нейкая асаблівая рыса, якая робіць іх больш небяспечнымі для рэжыму? Што вы можете сказаць пра гэта? Так, я паглядзеў адмысловую статыстыку. Threads, увогуле, я нават не чакаў такой лічбы, болей за 7,5 карыстальнікаў у Беларусі. І гэта за некалькі гадоў, гэта ж адносна новая сацыяльная сетка. То бок на сёння гэта апярэджвае і TikTok, і YouTube, і гэтак далей, таму проста вялікая платформа, вялікая актыўнасць, і натуральна ўлады гэта напружвае, таму што актыўнасць у значнай ступені непадкантрольная. Што тычыцца Threads, то там ахоп меншы, трохі болей за 500 000, але, па-першае, таксама гэта сетка расце дынамічна, становіцца ўсё болей папулярнай сярод беларусаў, і там вось я таксама прысутнічаю ў Threads, і там алгарытмы адпаведным чынам працуюць. Я бачу ў стужцы амаль што на 100% беларускамоўных людзей. Не кожны рызыкуе на вострыя палітычныя тэмы выказвацца, але ўсё адно іх пазіцыя, іх любоў да беларушчыны, ўсё гэта вельмі бачна. І гэта таксама насцярожвае ўлады, таксама іхная вось гэтая траўма 20-го года, калі выходзілі калоны пад чырвона-белымі сцягамі, гэта дасюль такой засечкай у памяці кіраўніцтва, у памяці сілавікоў сядзіць, і таму вось у прыватнасці гэта ініцыятыва следчага камітэта, яе прадстаўнікі падкрэсліваюць, што цяпер мы вось за Threads і за TikTok возьмемся асабліва, маўляў, вось актыўна і жорстка. І ўжо, як вядома, быў рапорт пра тое, што заведзены крымінальныя справы, што прыцягнуты людзі да адказнасці. А ў нас, бачыце, там прадстаўнік следчага камітэта сказаў, што на першым месцы ў яго сярод грахоў, так бы мовіць, карыстальнікаў, гэта распальванне сацыяльнай варажнечы. І мы ж ведаем, што гэты ярлык лепяць фактычна на любую вострую крытыку ўладаў. Вось я хочу нагадаць, што Сергей Ціхановскі, калі атрымаў 18 гадоў, там 4 былі артыкулы, і адзін з іх гэта менавіта 130-й, гэта самае распальванне сацыяльнай варажнечы. За тое, што ён крытыкаваў Лукашэнку, крытыкаваў цэнтр выбаркам і гэтак далей. Ці вось узяць справу так званую аналітыкаў Ціхановскай. Там увогуле ніякія не рэвалюцыянеры, там палітолагі, навуковыя супрацоўнікі, журналісты патрапілі пад раздачу, таксама атрымалі завочна вялікія тэрміны, і таксама там фігуравала абвінавачванне ў распальванні сацыяльнай варажнечы. Таму, з аднаго боку, ведаеце, пэўны кантроль над сацыяльнымі сеткамі ён існуе і на Захадзе. Калі нехта там заклікае, напрыклад, здзейсняць тэрарыстычныя акты, калі вярбуе ў тэрарыстычнай арганізацыі ці заклікае да гвалту там на расавай глебе, на этнічнай глебе, канешне, такія людзі нясуць пакаранне і ў самых дэмакратычных краінах. Але калі там нехта крытыкуе прэзідэнта, урад, палітыку бягучай кіроўнай вярхушкі, то за гэта там не прыцягваюць да адказнасці. Вось у чым розніца, што фактычна вось гэтыя фармулёўкі, яны становяцца прыкрыццём менавіта для палітычнага пераследу, для выкаранення таго, што з гледзяшча ўладаў уважаецца за крамолу, так бы мовіць. Вось цікава, у мяне учора ў эфіры была Ксенія Візнікоўцева, гэтая журналістка, расследавальніца, якая працуе ў бюро медыа, і мы з ёй па-за эфірам
размаўлялі наконт сацыяльных сетак, і мы звярнулі ўвагу і вырашылі, што гэта вельмі добра, што сацыяльныя сеткі, менавіта правілаў сацыяльных, палітыка сацыяльных сетак, прынамсі як Facebook, яна выхоўвае новае грамадства. Правіла Фейсбуку, так, чалавека можна забаніць, але ты павінен патлумачыць прычыну. І прычына можа быць якраз там у распальванні там варажнечае, так, вось што можа. І за гэта ідзе некае там пакаранне, чалавека могуць там, ну, на нейкі час там заблакаваць, ён не будзе карыстацца. І людзі, вельмі шмат людзей па ўсяму свету разумеюць, што вось гэта дрэнна. Нават калі іх там не выхоўвалі ў традыцыях, так, не тлумачылі там бацькі ці там у школе, так. І гэта класны механізм, які вось будуе нашу новую сістэму, ў прынцыпе. Вось у тым і розніца, так. TikTok – гэта кароткія відэа, Threads – гэта хуткая публічная камунікацыя і дыскусіі. То бок беларусаў проста агулам любую спробу падзяліцца нейкай інфармацыяй цяпер бяруць пад кантроль. Ну так, і прычым, глядзіце, калі казаць пра TikTok, то у свой час, а менавіта перад 8 сакавіка, я памятаю, як Лукашенко нават заклікаў жанчын. Калі вас там мужыкі, як ён кажа, будуць крыўдзіць, пішыце мне ў TikTok, я, маўляў, чытаю кожную раніцу. Ну, зноў я пасмяяўся, як гэта чытаць TikTok, там жа відэа. Ну, можа, яму нейкія раздрукоўкі там кладуць з асноўнымі тэзамі. Але, бачыце, улады нейкі час таму вырашылі, што, ну, трэба ж, каб нейкія былі клапаны, так бы мовіць, для выпускання пары, і нібыта нават зверху заахвочвалася такая крытыка, ну, канешне, не на палітычныя тэмы, а на нейкія побытавыя, там, недзе лужына, не засыпана на дарозе, недзе там вадаправодчык кепска працуе і гэтак далей. Вось на такім узроўні. Але, па-першае, гэта цяжка кантраляваць, па-другое, гэта таксама напружвае чыноўнікаў. Ім лепей, каб не было такіх скаргаў. І для мяне паказальна, што калі пачалася вось гэтая кампанія ціску на гэтыя соцсеткі, то адыёзнае выданне «Мінская праўда» выступіла з артыкулам пад загалоўкам, што, маўляў, вось гэта пляцоўка вечна незадаволеных стварае клопаты для дзяржавы. Бачыце, клопаты для дзяржавы. Так, у тым і місія дзяржавы, каб здымаць праблемы, каб выкараняць ці аслабляць хаця б тыя прычыны, якія выклікаюць незадаволенасць грамадзян. А ў нас гэта адразу крымінал. Гэта хай следчы вось камітэт займаецца, душыць гэтых людзей, якія незадаволены тымі ці іншымі аспектамі нашага жыцця. Так што улады згортваюць гэтую адносную, так бы мовіць, войніцу ў сацыяльных сетках, бо гэта для іх занадта дыскамфортна. Ну, гэта для іх занадта дыскамфорта, але пракантраляваць усё і забараніць усё, у прынцыпе, пакуль яшчэ, ну, цяжка, таму што з'яўляюцца новыя соцсеткі, з'яўляюцца новыя платформы. Я ўзгадала, як, здаецца, вось днямі, магчыма, гэта вось на фестываль Тутыка быў, так, Павел Северынец выступаў са сцэны, і ён казаў, што забароніць кніжкі, мы напішам яшчэ 1000 кніжак, да? Ну, трэба вось якасцю і колькасцю браць. І вось мне пытанне, ці магчыма сёння ў Беларусі ўвогуле закрыць інфармацыйную прастору? Ці кожная новая забарона толькі прымушае людзей пераходзіць на наступную платформу, і ў выніку ўлада заўсёды будзе спазняцца? Я тут хочу згадаць, што нейкі час таму, здаецца, гэта увесну было сакавік ці красавік, YouTube заблакаваў некалькі каналаў беларускіх прапагандысцкіх медыяў. І тады вось самыя такія адвязаныя прапагандысты пачалі заклікаць уладу, што трэба ўвогуле заблакаваць YouTube у Беларусі. І ўсё ж такі ўлады на гэта не пайшлі, тады якраз незадоўга да гэтага прызначылі новага міністра інфармацыі Жука. І вось Жук пасля таго, як ён пабываў у Лукашэнкі, пачаў казаць, што, ведаеце, маўляў, Александр Григорович не прыхільнік забаронаў, ну, гэта асобна усміхнула, так бы мовіць, але
факт тое, што вось са словаў Жука вынікала, што улады ўсё ж такі не хочуць ісці тут на такія радыкальныя захады, як гэта робіцца ў Расіі, калі блакуюць цэлыя сацыяльныя сеткі, там кшталту Фейсбука, або замаруджваюць працу, напрыклад, гэта тычыцца Ютуба, Тэлеграма. У Беларусі трохі іншы падыход. Чаму? Таму што, па-першае, Расія, ну, іншая рэч, наколькі гэта там паспяхова, але яна спрабуе развіваць свае адпаведныя нейкія сервісы, платформы, там замест Ютуба Рутуб, замест Тэлеграма там месенджер Макс і гэтак далей. І гэта ўсё ж такі даволі вялікая краіна, там болей рэсурсаў дзеля гэтага. Вось, напрыклад, калі ўзяць прыклад Кітая, там увогуле свой інтэрнэт, так бы мовіць, вялікі кітайскі гэты фаервол працуе, ну, 1,5 мільярда, і там можна гэтыя аўтаномныя платформы ствараць дастаткова насычаныя контентам. А Беларусь 9 мільёнаў насельніцтва, можа ўжо і меней цяпер. Тут такія платформы цяжка стварыць. Улады, дарэчы, спрабавалі вось такі сервіс «Відэабел», стварылі. Ну, там зайсці, гэта, ведаеце, сківіцы зводзіць ад пазяхання, і там мухі дохнуць ад суму, таму што гэта казённыя відосы, якія толькі пад пісталетам можна глядзець. Так што не атрымліваецца. Дарэчы, калі вось увесну з Ютубам быў гэты канфлікт у беларускіх уладаў, то я памятаю, Марыя Захарова, адыёзная прадстаўніца Міністэрства замежных спраў Расіі, казала, ну, я сваімі словамі пераказваю, на чорту вам гэты Ютуб, пераходзьце на расійскія платформы. Але Лукашенко не кінуўся, таму што пры ўсім пры тым ён разумее, што калі перайдзеш на расійскія платформы, гэта залежнасць ад імперыі павялічваецца. Яна і так ужо улезла руками і нагамі ў інфармацыйную сферу беларускую. Калі цалкам ім у іх рукі аддаць вось гэтыя платформы, на якіх месціцца і Ютуб беларускіх дзяржаўных медыяў, то, ну, гэта яшчэ большая залежнасць. Так што тут шмат чыннікаў, і беларускія ўлады ідуць іншым шляхам, яны запалохваюць. Вось і ў гэтым выпадку ўсё ж, я думаю, не дойдзе да таго, каб забараняць і блакаваць цалкам TikTok або Threads у Беларусі, але калі будзе там паўтузіна ці тузін крымінальных спраў, і гэта прапіяраць адпаведным чынам следчы камітэт і дзяржаўныя медыі, то людзі проста будуць баяцца. Вось вы згадалі, як на Захадзе, там працуе, так бы мовіць, самарэгуляванне гэтых сацыяльных медыяў, і там адміністрацыя той ці іншай платформы сочыць, каб нейкія правілы датрымліваліся. Гэта такое выхаванне людзей. Ну, а ў нас, бачыце, бізуном, штрафамі, турмой. Ну, які рэжым, такія метады. І разлік тут на тое, што вось там десятак мы пасадзім, а астатнія проста будуць баяцца на нейкія вострыя палітычныя тэмы пісаць. Мне цікава, што калі глядзець вось на абедзве гэтыя сітуацыі, так, і як Лукашенко пужае людзей, якія там нібыта дрэнна працуюць, там нейкія санкцыі там уводзяць для іх, і як рэжым спрабуе кантраляваць інтэрнэт, як цікава вось з рыторыкі мы жывем у стабільнай, спакойнай краіне, вось ён пераходзіць да вось гэтых пужалак, так, і такое. Я думаю, што ён сам баіцца. Ну так, і, дарэчы, вось калі вяртацца да гэтай ягонай тырады пра тое, што трэба паслаць на украінскую мяжу, гэта яго напружвае менавіта украінская тэматыка. Мы ж ведаем кантэкст, тое, што Украіна сёлета пачала на яго ціснуць, пагражаць нават, яму давялося гэтыя рэтрансляторы адключыць, але потым з'явіліся звесткі, што нібыта зноў яны ўключаліся, і гэта загадкавая гісторыя. Ці, можа, рускія тут уже самі гаспадараць і не пытаюцца ў Лукашэнкі. У кожным разе ён апынуўся паміж молатам і кавадлам, паміж кіеўскім молатам і маскоўскім кавадлам, так бы мовіць, бо украінцы кажуць, ты глядзі, лішніх нейкіх рэзкіх рухаў не рабі, бо будзе так, што мала не здасца. А Пуцін са свайго боку цісне, каб актывізаваць саўдзел Беларусі, беларускага рэжыму ў гэтай агрэсіі супраць Украіны. Таму яго
у прынцыпе вось напружвае гэтая украінская тэма, і насамрэч ён ніякай стабільнасці не адчувае. Ён вось дагуляўся адзін час, калі казаць пра ягоную вось гэту супрацу з Расіяй, ён нават на вайне пачаў някепска зарабляць, разам з тым утрымаў сваё войска ад адпраўкі на фронт, і здавалася, што ён па-свойму нейкую камфортную знайшоў нішу. Але цяпер яго вось з гэтай комфортной, з зоны комфорту, як цяпер модна казаць, украінцы вывели, і ён цяпер круціцца тут як вуж на патэльні, таму вось такая нервовасць, і таму такія нейкія імпульсіўныя выказванні і загады. Насамрэч, канешне, ніякай стабільнасці няма, і мы бачым, што гэта вайна закранае ўжо і ў літаральным сэнсе. Мы ж памятаем гэтыя інцыдэнты з аўтобусамі там у Бранскай вобласці, і на беларускую тэрыторыю гэтыя беспілотнікі залятаюць. І потым, глядзіце, у чым небяспека. Пуцін забуксаваў, украінцы цяпер лупяць дронамі, стварылі там гэту кіл-зону, таму вельмі цяжка наступаць. І нават мясныя штурмы ўжо не даюць такога эфекту, як раней. Таму аналітыкі прагназуюць, што Пуцін можа пайсці на нейкую эскалацыю. Напрыклад, ці адкрыць усё ж такі паўночны фронт, нанесці ўдары зноў з Беларусі, ці нават замахнуцца на якую-небудзь з краінаў НАТО, каб напалохаць Еўропу, каб адцягнуць увагу, карацей, каб абвастрыць сітуацыю. І для свайго электарату, каб таксама паказаць, што мы не здаемся, мы гатовы кідаць пальчатку вось гэтаму монстру НАТО. І Лукашенко адчувае скурай гэтую небяспеку, вось, і гэта яго дадаткова, канешне, напружвае. Ну, але праблемы не толькі ў Лукашенку. Ён, як я ўжо сказаў, дагуляўся са сваёй гэтай палітыкай брацкай інтэграцыі, так бы мовіць. Але гэта ж небяспека і для ўсіх беларусаў. Ясна. Дзякуй вялікі. Я тут паралельна чытаю навіны. Сёння у дзяржпрапагандныя медыа вось яны аб'явілі пра тое, што у нас будуць новыя міністры ў Беларусі. Вось, але пакуль яшчэ не агучваны былі прозвішча. І я бачу проста, як робяць з гэтай падзеі інтрыгу. То бок ад раніцы яны пішуць пра тое, што вось яны будуць, там гучалі гэтыя прозвішчы, нешта будзе, мы нешта апублікуем. Якія змены могуць быць у Беларусі? Ці залежыць нешта ад новых прозвішчах? Ну, ведаеце, тут гадаць справа няўдзячная. Я вось прыгадаю нядаўняе кадравае прызначэнне. Хто думаў, што пенсіянерку Каткавец накіруюць там інспектарам па Магілёўскай вобласці. Пенсіянерка, якая гадоў 10 уже не займала ніякіх дзяржаўных пасадаў, але ж вядома, што яна звязана з Лукашэнкам. Некалі яны там разам працавалі ў Саўгасе Гарадзец, і таму Лукашенко відавочна ёй робіць пратэкцыю. Ну, можа, кабеце здалося, што малавата грошай ідзе ёй пенсійных гэтых, і папрасіла, каб ёй далі цёпленькае месціка. Можа, яшчэ нешта. Ну, карацей, тут самыя непрадказальныя чыннікі, таму што зразумела, што не паводле дзелавых якасцяў, а паводле нейкай сваёй прыхамаці Лукашенко прызначае на тыя ці іншыя пасады. Тут невядома яшчэ, на якія міністэрствы будуць новыя людзі гэтыя. Ну, але, па-першае, гэта будуць новыя адносна, таму што Лукашенко звычайна са сваёй праверанай калоды выбірае. І, па-другое, на першым плане ў яго, канешне, лаяльнасць, а не прафесійныя якасці. Ва ўсякім разе думаць, што ён там ва ўрад нейкіх прагрэсіўных рыначнікаў прызначыць. Ну, нібыта вось і той самы прэм'ер Турчын, ён робіць уражанне разумнага чалавека, які ў іншых умовах мог бы, напэўна, весці болей самастойную палітыку, рабіць нейкія пераўтварэнні, якія ўжо даўно наспелі. Адчуваецца, што і ён, і ягоныя падначаленыя не ў захапленні ад гэтага кантролю за цэнамі. Памятаеце, некалі ж Лукашенко увогуле нават дэкрэт выдаў, што трэба спыніць рост цэн. Ну, рост не спыніць,
спыніўся, і пакрысе ўрад мы глядзім, што змяншае ўсё ж такі спіс гэтых пазіцыяў таварных, на якія ідзе рэгуляванне. То бок паўзком цішком нешта робіцца такое насуперак гэтаму закаснеламу правадыру, які ўжо закансерваваўся ў сваіх поглядах, але вялікіх прарываў зрабіць немагчыма. Таму нейкіх цудаў і нейкіх пераўтварэнняў ад гэтых новых прызначэнняў я не чакаю. Дзякуй вялікі. Што хацела яшчэ запытацца. Каардынацыйная рада спрачалася, ці можна лічыць Беларусь акупаванай Расіяй. Адны лічаць, што залежнасць ад Масквы і прысутнасць расійскіх войскаў даюць падставы казаць пра акупацыю. Іншыя сцвярджаюць, што Беларусь не адпавядае класічнаму вызначэнню акупацыі, а Лукашенко ўсё яшчэ захоўвае фактычны кантроль над краінай. Канчатковага рашэння пакуль няма. То бок, вось яны не... Чаму менавіта цяпер у каардынацыйнай радзе так востра паўстала пытанне, ці з'яўляецца Беларусь акупаванай? Што вы самі думаеце, мы акупаваны ці яшчэ не? Ну, гэта ініцыятыва канкрэтна адной з фракцый, дакладней нават гэта ініцыятыва былога палітвязня Юрася Зянковіча. Мне гэта падаецца дзіўным. Ведаеце, у Дейла Карнегі ёсць такая парада «Не пілуйце пілавіння». А гэта якраз старая тэма, і я не разумею, на што таўчы ваду ў ступе, таму што, можа, ўжо многія забыліся, адразу на пачатку шырокамаштабнай агрэсіі ў 22-м годзе дэмакратычныя сілы, найперш Павел Латушка, ўжо высоўвалі такую ініцыятыву, каб прызнаць, міжнародная супольнасць, каб прызнала Беларусь акупаванай тэрыторыяй. Яе нейкі час піярылі, там народнае антыкрызіснае ўпраўленне адпаведную рэзалюцыю, ці як там называўся гэты дакумент, прымала. Але нічога з гэта не выйшла, найперш таму, што Захад не адгукнуўся. І нават ва ўкраінскай Вярхоўнай Радзе адпаведная пастанова дасюль ляжыць недзе там пад сукном, ёй не даюць ходу. Таму што тут ёсць такі нюанс, напрыклад, з гледзяшча ўкраінцаў, што калі Беларусь акупаваная, то нібыта ўжо Лукашенко не нясе ніякай адказнасці, а ў іх жа ў галаве пытання рэпарацыяў і гэтак далей. Гэта адзін момант. Па-другое, вось вярнуся да таго, што тады заклікі беларускіх дэмакратычных сіл рэзанансу не мелі. З шэрагу прычын. Па-першае, я не адмысловец у міжнародным праве, але адмыслоўцы там на нейкія гаагскія, жэнеўскія канвенцыі спасылаюцца і кажуць, што ёсць строга вызначаная такое фармулёўка ёсць, азначэнне, што такое акупацыя. І у прыватнасці гэта калі ёсць акупацыйная адміністрацыя, калі яна ўсё кантралюе і калі не было згоды нацыянальнага ўраду на вось такое умяшанне, уварванне ў краіну. А ў гэтым выпадку урад Лукашэнкі фармальна быў не супраць таго, што украінскія, прабачце, расійскія войскі прыйшлі на беларускую тэрыторыю, потым пайшлі на Кіеў. І увогуле, пры ўсёй залежнасці тут не трэба блытаць гэтыя рэчы. Вялікая залежнасць ад Масквы і акупацыя. Гэта розныя рэчы, таму што ва ўнутранай палітыцы Лукашенко ўсё ж адносна вольны. Не Масква прызначае там усю гэтую вертыкаль. Вось сёння мы ўжо згадвалі, будуць новыя прызначэнні. Гэта ж не Пуцін сказаў Лукашенку, каго на тое ці іншае міністэрства прызначаць. Таму гэта проста такая схаластычная гульня словамі. Ну і самае галоўнае, дзеля чаго гэта робіцца, як я разумею. Гэта робіцца дзеля таго, каб потым сказаць, што вось Лукашенко нелегітымны, ён не прадстаўляе народ Беларусі, а легітымныя прадстаўнікі гэта каардынацыйная рада, там кабінет Святланы Ціхановскай і гэтак далей. То бок звышмэта гэта легітымізаваць вось гэтыя альтэрнатыўныя структуры палітычнай эміграцыі. Але тут, прабачце, як у тым старым анекдоце, сонечка згодная засталося угаварыць Ротшильда. Так і тут. Можа прыняць такую там пастанову ці рэзалюцыю каардынацыйная рада, але ці Захад на гэта адгукнецца? Вось, я думаю, што калі тады на пачатку шырокамаштабнай агрэсіі, калі гэта пытанне болей востра успрымалася, Захад не пайшоў, то цяпер ён тым болей на гэта не пойдзе. І, прабачце, пры ўсёй павазе да тых людзей, якія ўвайшлі
у цяперашні склад каардынацыйнай рады, а там шмат сапраўды годных, цікавых людзей, 2000 там з хвосцікам за іх прагаласавалі. Тут пра легітымнасць і пра прадстаўніцтва ад імя ўсяго беларускага народу таксама казаць усё ж не выпадае. Так што гэта, на мой погляд, такая схаластычная гульня, трошки не тым, чым трэба займаюцца вось гэтыя людзі ў каардынацыйнай радзе. Але зрэшты любая дыскусія, яна ідзе на карысць, калі з яе робяцца адпаведныя высновы. Можа вось перакіпяць гэтымі пустымі, скажу наўпрост, ініцыятывамі і возьмуцца за нейкія болей актуальныя, болей практычныя пытанні ў цяперашнім складзе каардынацыйнай рады. Дзякуй вялікі. Яшчэ адна важная тэма, пра якую хацелася бы паразмаўляць сёння. Даследаванне Цэнтра новых ідэяў аналізуе, што можа адбыцца з Беларусю пасля сыходу Александра Лукашэнкі. Найбольш верагодны сцэнар захавання цяперашняй сістэмы з новым кіраўніком, напрыклад, сілавіком або прадстаўніком наменклатуры. Але шмат будзе залежаць ад Расіі, захаду, дэмакратычных сілаў і таго, наколькі хутка яны здолеюць дзейнічаць у момант транзіту ўлады. Ці чыталі вы гэтае даследаванне? Што можаце самі сказаць наконт вось такіх прыкладаў? Наколькі рэалістычны сцэнар, што пасля Лукашэнкі сістэма захаваецца, а зменіцца толькі кіраўнік? Так, я спампаваў, прачытаў гэта даследаванне, і там асноўныя нейкія высновы, яны супалі з тым, што я неаднойчы пісаў у сваіх артыкулах. Калі казаць коратка, базавы сцэнарый – гэта тое, што пасля Лукашэнкі застанецца аўтарытарны рэжым, але ён будзе мякчэйшы, таму што давядзецца ўсё ж такі неяк наладжваць дачыненні з Еўропай, з Захадам, давядзецца рабіць наспелыя эканамічныя рэформы, пра што мы ўжо сёння казалі. То бок, калі нават нехта з наменклатуры будзе, ён, не маючы такога адмоўнага таксічнага іміджу, будзе старацца хоць часткова паправіць тое, што разбурыў Лукашэнка, і дачыненні з Захадам, і эканамічную сістэму, і гэтак далей. Так што нейкія зрухі будуць, але не цудадзейнага варыянту, што вось там Лукашэнка, напрыклад, памірае, і праз 3 дні Ціханоўская прыязджае на бронецягніку ў Мінск. Такога, я думаю, не будзе. Хаця зноў жа, вось вы пералічылі чыннікі, яны дынамічныя, непрадказальныя, і галоўны чыннік на сёння – гэта здароўе самога Лукашэнкі. Мы бачым, што ў яго ёсць пэўныя праблемы са здароўем, гэта ўжо нават прыдворныя аператары не могуць схаваць. Але, ведаеце, пры добрай медыцыне ён яшчэ і 20 гадоў можа спакойна кіраваць. Ён у свой час, калі кульгаў і казаў, спачатку казаў, што нейкая калодка яму упала на нагу, потым прызнаўся, што дактары мне калена не могуць ніяк палекаваць. Дык у яго тады прагучала: для прэзідэнта гэта ж не праблема, дзе не дайду, дык там мяне давязуць. Яго ж ужо на Краснай плошчы вазілі на электракары, калі ў яго было кепска са здароўем, да магілы невядомага салдата. Таму што з гэтага вынікае? Што ён пакуль будзе дыхаць, пакуль будзе варушыцца, ён мае намер утрымліваць уладу. Таму размовы пра нейкі транзіт, што ён там пойдзе на ўсебеларускі народны сход, на такую запасную пазіцыю, на запасны аэрадром, яны, на мой погляд, няслушныя. І вось можа здарыцца неспадзявана, як са смерцю Сталіна, калі будзе момант разгубленасці, і тады вось пачнецца кароткая такая, але жорсткая схватка за ўладу, і тут цяжка прагназаваць. Канешне, большыя шансы будзе мець, па-першае, той, у каго сілавы рэсурс, і, па-другое, хто неяк атрымае згоду ад Масквы. Хаця тут зноў жа залежыць, вось аўтары гэтага даследавання кажуць, што ёсць невялічкая акенца магчымасцяў, гэта ў тым выпадку, калі Расія будзе аслабленая. Зноў жа гэта завязана на здароўе Пуціна. Калі ўявіць сабе, што Пуціна пры ўладзе няма, то там таксама свая будзе схватка бульдогаў пад дываном, а можа і не пад дываном. Мы ж памятаем, што Прыгожин у свой час ішоў на Маскву. Расія ёсць Расія, і там самыя непрадказальныя могуць быць такія падзеі форс-мажорныя. І таму вось у той сітуацыі, калі Маскве будзе не да Беларусі, з'яўляецца нейкі шанс на адносна хуткія дэмакратычныя рэформы.
Мгм. Ну, але я б не казаў, што трэба надта вось неяк песціць менавіта гэтую перспектыву. Варта быць рэалістамі і разумець, што шлях да дэмакратызацыі Беларусі будзе няпростым, цярністым і што сёння трэба проста ствараць для гэтага умовы, а нейкія такія шапказакідальніцкія ідэі, мы ж бачым, што яны не вытрымліваюць праверку часам, там стварыць вызвольную армію, хто яе будзе ствараць, якая краіна еўразвязу дазволіць яе стварэнне, гэтак далей. Гэта ўсё такія ілюзіі, якія лепей адкідаць і мысліць рэалістычна. Мгм. Як вы лічыце, што павінны зрабіць дэмакратычныя сілы ўжо цяпер, каб пасля сыходу Лукашэнкі не страціць магчымасць паўплываць на будучыню нашай краіны? Ну, вось я часткова ўжо закрануў гэтую тэму, і тут зноў жа тут не скочыш вышэй за пояс, абмежаваныя вельмі магчымасці, і з аднаго боку добра, што беларускія дэмакратычныя сілы, найперш каманда Ціханаўскай, працягваюць беларускае пытанне утрымліваць у міжнародным парадку дня, але мне здаецца, што яны трошкі, так бы мовіць, забыліся на ўсё ж такі на працу ўнутры Беларусі. Хай сабе гэта цяжка, але гэта галоўны кірунак, таму што перамены пачнуцца ўсё ж такі знутры Беларусі, і вось гэта замежная палітычная эміграцыя, яна можа ім толькі спрыяць. На сёння я думаю, што важна, вось як я ўжо сказаў, утрымліваць Беларусь у парадку дня і рыхтаваць нейкія праекты. Дарэчы, калі вяртацца да гэтага даследавання, там ёсць прапанова аўтараў пра тое, што Захад, Еўропа найперш павінна нейкую канструктыўную альтэрнатыву выпрацаваць, каб нават і здаровая частка номенклатуры, а там не ўсе ў захапленні ад палітыкі Лукашэнкі, ад гэтых, вось прабачце, дурнаватых загадаў, калі не ведаеш, як гэта спусціць на тармазах. Дык вось, каб гэта была нейкая прывабная альтэрнатыва і для тых людзей ва ўладзе, і для часткі, можа, сённяшніх нейкіх прыхільнікаў Лукашэнкі, і тым болей для вялікага такога электаральнага балота, гэтага пакуль што няма. Палітыка еўразвязу, яна такая рэактыўная. Сёння просты падыход, душыць санкцыямі, хоць гэта часта ідзе на шкоду не рэжыму, а звычайным грамадзянам, для якіх сёння выехаць у Еўропу, гэта для многіх амаль што невырашальная праблема. Таму ёсць разрыў на сённяшні дзень. З аднаго боку Еўропа кажа: так, паляпваюць па плячы беларусаў, мы падтрымліваем ваш еўрапейскі выбар, а з іншага боку будуюць гэтыя муры, будуюць жорсткія фільтры, што патрапіць у Еўропу вельмі цяжка, там планы ўвогуле аўтобусныя зносіны спыніць і гэтак далей, бо шпіёны панаедуць, як быццам без аўтобуса яны не панаедуць. Ну, карацей кажучы, вось гэта вельмі слушная прапанова стукацца ў еўрапейскія дзверы і дэмакратычным сілам, я маю на ўвазе, і дамагацца, каб там нейкую канструктыўную палітыку наконт будучыні Беларусі выпрацоўвалі. Дзякуй вялікі. Вось каротка пра апошнія навіны, тое, што мы хацелі вам распавесці. І пад канец нашага эфіру ўсё ж такі вось мы праанансавалі, ужо пачалі агучвацца прозвішчы новых міністраў. Сёння вось кадравы дзень такі. І так, за лесную гаспадарку цяпер будзе адказваць Сяргей Ульдзіновіч. Раней ён займаўся мінскім лясгасам, а былы віцэ-кіраўнік Берасцейшчыны Вадзім Альшэўскі узначаліў Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва. Таксама амбасадарам у Мазамбік адпраўлены Юрый Мікалайчык, а ў Таджыкістан Александр Худалеў. Вось такія прозвішчы. Паглядзім, ну што тут можна пажадаць толькі поспехаў у працы новым міністрам, людзям, каб яны сапраўды годна працавалі на сваіх пасадах і рабілі нешта добрае для саміх беларусаў. Вось спачуваю новаму міністру архітэктуры, ведаю, што гэта вельмі цяжкая праца.
Ну так, прабачце, два словы, калі Мгм. ёсць у нас трохі часу, хочу Ёсць. сказаць. Нават калі гэта, можа, людзі з самымі добрымі намерамі, яны ў гэтай сістэме зноў жа вышэй за пояс не скочуць. Таму што вось узяць архітэктуру, часам разбураецца спадчына, ці ў цэнтры Мінска даюць участкі пад забудову тым, хто вась-вась, так бы мовіць, з высокім начальствам. Мы ведаем шмат такіх прыкладаў. Ці гэтыя амбасадары, Лукашенко прымушае ж іх хоць па чайнай лыжцы, але прадаваць наш тавар. Але зноў жа, калі эканоміка не рэфармаваная, калі гэты тавар не вытрымлівае канкурэнцыі, то хоць ты трэсні, але яго не прасунеш нават па чайнай лыжцы. Таму я згодны з вамі, няўдзячныя гэта амплуа, і людзі пры ўсім жаданні не могуць выскачыць за рамкі той сістэмы, хібнай сістэмы, якую збудаваў Лукашенко за 32 гады свайго кіравання. Жахі якія. Я яшчэ хачу нагадаць, што папярэднікі абодвух міністраў не пратрымаліся на сваіх пасадах нават 2 гады. Ось наша сістэма і наша такая сітуацыя. Вось. Дзякую вам вялікі, спадар Александр. Нагадаю, што сёння ў нас у гасцях Еўрарадыо быў Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк». А для вас са студыі Еўрарадыо працавала Марыся Вайтовіч. Не пераключайцеся, у нас сёння яшчэ некалькі цікавых эфіраў. Дзякуй.